Родная мова, цудоўная мова, ты наших думок уток і аснова, матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацвету яскравая нізка. Кожны з іх барвы дзівосная мае, вечным агнём зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую табе перазвоны крыніцы, чую табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуле працы ў родным прастору. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слово векамі стварана, і на векі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца. Запрашаем 5 Б клас прыняць удзел у паэтычным чэленджы «Родная мова, цудоўная